Наладзіць канструктыўны дыялог, пачуць непасрэдна ад людзей, што іх турбуе, данесці важную інфармацыю і абмеркаваць шляхі вырашэння праблемных пытанняў. На сустрэчу з ліпяльчанамі прыехала каманда спецыялістаў розных галін пад кіраўніцтвам старшыні Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Уладзіміра Цярэнцьева. У складзе інфармацыйна-прапагандысцкай групы начальнікі галоўных упраўленняў аблвыканкама, гандлю і паслуг, спорту і турызму, арганізацыйна-кадравай і ідэалагічнай работы па справах моладзі, начальнік прадстаўніцтва абласнога ўпраўлення Рэспубліканскага цэнтра па аздраўленні і санаторна-курортным лячэнні, старшыня абласной арганізацыі беларускага таварыства Чырвонага крыжа. У фармаце размовы за круглым сталом сустрэліся з членамі каардынацыйнага савета грамадскіх арганізацый і палітычных партый раёна. Абмеркавалі дзейнасць палітычных партый, выказалі прапанову даваць больш паўнамоцтвам грамадскім арганізацыям. Крупные общественные организации, которые в республике больше 100 тысяч, такие как профсоюзы, женсоветы, Белая Русь, афганская организация, ветеранская организация, именно крупные, чтобы дать им законодательную инициативу, точно так же, как политические партии, когда идет выдвижение, можно от партии выдвигать депутатов. Сейчас прорабатывается вопрос, точно так же дать возможность таким крупным общественным организациям выдвигать депутатов, кандидатов в депутаты из своих рядов. Абмеркавалі развіццё раёна, будаўніцтва, паведамілі пра пажаданне месцічаў пабудаваць у Лепелі басейн. Прадстаўнік раённага асвода выказаў заклапочанасць гібелі людзей на вадзе і выказаўся за ўзмацненне адказнасці для парушальнікаў бяспекі на вадзе. Прапанаваў пашырыць штат ратаўнікоў. У раёне 144 возера і 21 рэчка і шмат стыхійных месцаў адпачынку ля вады. Падчас прыёму грамадзян прагучала пытанне па арганізацыі санаторна-курортнага адпачынку. Кіраўнік раённай прафсаюзнай арганізацыі выказаў прапанову знайсці магчымасці квот ці субсідый, каб зрабіць кошт пуцёвак у лепельскія здраўніцы для месцічаў больш таннымі, каб кожны жадаючы змог дазволіць сабе пару тыдняў у санаторыі. Прапанову абмеркавалі, механізм зніжак ёсць, датацыя залежыць ад фінансавых магчымасцяў прадпрыемстваў. Спецыялісты праманіторылі работу санаторыяў і мясцовай бальніцы. Зніжкі і асартымент тавараў у мясцовых крамах прааналізавала начальнік галоўнага ўпраўлення гандлю і паслуг аблвыканкама Ірына Ляўковіч. Начальнік управления спорту и туризма аблвыканкама Василь Захарович наведал спортивные объекты. Надо помочь району, в первую очередь, с ремонтом ФОКа, с ремонтом стадиона, привести их в этот порядок. Надо заняться подготовкой все-таки целевой молодежи, чтобы тренерский состав, потому что уже много людей, которые работают в возрасте, а чтобы закреплялись здесь своя молодежь на этом месте, поэтому будет тогда результат. Моладзь Лепельшчыны марыць пра паступленне ў прэстыжнае ВНУ і паспяховую кар'еру, а яшчэ пра басейн у райцэнтры. Зноў пажаданні агучылі старшакласнікі 3-й лепельскай школы падчас сустрэчы з Уладзімірам Цярэнцьевым. Гаварылі пра асэнсаваны выбар, прафесіі, шляху жыцця, пра будучае сённяшніх выпускнікоў і іх малой радзімы. Интересные подходы к жизни. Самое главное, что ребята, несмотря на столь юный возраст, уже многие из них четко понимают, наверное, вот те задачи, которые перед собой ставят. Да, может быть, где-то и высокую себе ставят планку, но это может быть даже и хорошо. У района есть хорошие перспективы, приятные, хорошие впечатления. Видно, что работают и в социальной сфере, работают и в производстве. Да, хотелось бы, конечно, приход инвесторов. Да, хотелось бы, конечно, дальнейшее развитие частного бизнеса. Такія сустрэчы прадстаўнікоў улады з людзьмі на месцах, адкрыты дыялог, добрая магчымасць убачыць, як жывуць людзі, разабрацца і знайсці шляхі вырашэння праблемных пытанняў, пачуць канструктыўныя прапановы. Абмеркаваць жыллёвыя, фінансавыя, прафесійныя пытанні і моладзевыя ініцыятывы разам з экспертамі з розных галін. Асабліва важна для тых, хто робіць першыя крокі ў прафесіі. Да поспеху разам каля сотні маладых спецыялістаў устаноў адукацыі Першамайскага раёна абласнога цэнтра сабраў семінар у сярэдняй школе нумар 45 горада Віцебска імя Маргелава. Тут падрыхтавалі выставу метадычнай літаратуры, звесткі пра знакамітых выпускнікоў і педагагічныя дынастыі. У школы добрыя традыцыі работы з маладымі педагогамі, наладжана сістэма настаўніцтва. Сваім досведам шчыра гатовы падзяліцца з калегамі. Институт наставничества заключается в том, что к каждому молодому специалисту, чтобы период его адаптации в школе проходил менее болезненно, мы прикрепляем учителя-наставника. Это опытный педагог, педагог высшей
категории, который сопровождает молодого специалиста, помогает ему в трудовой деятельности, в адаптации просто в педагогической профессии, в планировании уроков, в взаимосвязи с родителями учащихся. У першамайскім раёне Віцебска 65 устаноў адукацыі, якія штогод папаўняюцца маладымі перспектыўнымі кадрамі. Сёлета пасля атрымання дыпломаў прыступілі да работы каля сотні новых спецыялістаў. Мы организовали семинар, площадку для общения, чтобы поделиться нужной жизненной информацией, задать вопросы, обсудить проблемы, которые интересуют наших молодых специалистов. Крэатыўныя і ініцыятыўныя маладыя людзі, якія робяць першыя крокі ў прафесіі, адчуваюць сябе даволі ўпэўнена. Кажуць, заўсёды можна звярнуцца за парадай да дасведчаных калег. Ёсць і фінансавая падтрымка для маладых спецыялістаў. В школе имеется прекрасная методическая база, то есть это и мультиборды, и компьютеры, то есть каких-то моментов для проведения действительно масштабных и хороших мероприятий у нас есть очень много. Имеется финансовая поддержка в виде доплаты молодому специалисту, то есть это согласно нашему трудовому контракту, нам в течение 3 лет происходят доплаты. Также руководство крайне лояльно относится к жилищным вопросам, то есть помогают в получении того же самого общежития. Очень благодарна своей администрации, руководству школы 7-й гимназии за то, что 1,5 года назад мне предоставили уникальную возможность, будучи еще студенткой, поработать у них учителем математики, попробовать себя в этой роли. Мне безумно понравилось, что я решила остаться там еще надолго. На семінары з работнікамі гімназій, школ, дзіцячых садкоў і цэнтраў развіцця сустрэліся спецыялісты розных галін. Абмеркавалі актуальныя надзённыя пытанні ў сферы фінансавання і страхавання, жыллёвай і моладзевай палітыкі. Очень важно, чтобы познакомились с законодательной базой в области молодежной политики молодых специалистов, чтобы очень важно, насколько комфортно их примут на первом рабочем месте. Ведь от этого будет зависеть, закрепятся молодые специалисты на своем первом рабочем месте, или у них возникнет желание что-то изменить в своей жизни, изменить профессии. Я хочу подчеркнуть, что в законодательном плане у нас действительно в республике уделяется самое серьезное внимание молодежи. Задача – стварыць для маладых кадраў камфортныя умовы для самарэалізацыі, бо яны адукаваныя, кампетэнтныя, адказныя, перспектыўныя павядуць за сабой падрастаючае пакаленне. Увага і павага людзям сталага ўзросту. Сакрэт актыўнага даўгалецця, як заставацца здаровымі, бадзёрамі і прыгожымі ва ўзросце 60+, ведаюць гэтыя жанчыны. Гімнастыка для суставаў, плаванне зумба і скандынаўская хада. У іх раскладзе ні дня без спорту. З выхадам на пенсію у Святланы Андрэевай нарэшце з'явіўся час для сябе. Вырашыла прысвяціць яго таму, што прыносіць ёй радасць і бадзёрасць, заняткам фізкультурай. Для поднятия тонуса, для поднятия здоровья, для настроения. Вот. Здесь тоже очень красиво, открыли центр этот, очень нравится. И вообще интереснее жить, есть какая-то цель. Так утром встал, холодильник, телевизор, а так надо привести себя в порядок, бежать, чтобы не опоздать. И общение мне нравится. Жанчыны – пастаянныя наведвальніцы тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання Першамайскага раёна. Яго работнікі паклапаціліся пра разнастайныя гурткі і заняткі па інтарэсах для сваіх падапечных. Папулярнасцю ў кабет сярэбранага ўзросту карыстаецца гімнастыка для суставаў. Упэўнены, добрая рэгулярная разминка заменяя леки. Суставная – это только начало. То есть вот расшевелить ваши суставчики. Потом они идут с удовольствием на танец, потом они идут на пилатес, на растяжки, на йогу. У нас есть еще чудесный кружок, это кэмфуд, понимаете? Это вот соединение с восточным, такие интересные упражнения. Вот девчата уже, вот, научившись двигаться,
чувствовать свое тело, они уже идут дальше, и это так радует. Различные клубы и кружки нашего центра в этом отделении посещают больше 220 граждан. Мы стремимся предлагать инновационные виды деятельности, инновационные кружки, клубы, ну и, конечно же, которые наиболее востребованы. Зумба, йога, китайская гимнастика – это те направления, те виды, которые позволяют поддерживать как физическое, так и моральное состояние, эмоциональное состояние. У гурток па гімнастыцы для суставаў пры цэнтры сацыяльнага абслугоўвання Першамайскага района існуе каля года. Пастаянна наведваюць яго 20 прыхільніц актыўнага ладу жыцця. Кошт заняткаў для гурткоўцаў сімвалічны. Толькі вось раней жыхаркам мікрараёна Поўдзень прыходзілася дабірацца на любімыя заняткі ў Маркаўшчыну. Далекавата і не надта зручна. З просьбай дапамагчы знайсці залу для заняткаў паблізу звярнуліся да члена палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Таццяны Аўтуховай. На просьбу адразу ж адгукнулася гаспадыня прыватнай фітнес-студыі. Цяпер 2 разы на тыдзень сучасная зала ў крокавай даступнасці у распараджэнні гурткоўцаў. Утверждена национальная концепция «Активное долголетие 2030». Цель этой концепции – это создание комфортных условий для граждан определенной категории. Это вовлечение их в трудовую деятельность, творческую деятельность, занятия физической культурой и спортом. Но самое главное, что у нас в обществе сформировано доброжелательное, уважительное отношение к гражданам пожилого возраста. Действительно, если ты можешь помогать, нужно помогать. Мы сами фитнес, у них своя суставная гимнастика, почему бы и нет. Время у нас есть, особенно для такого хорошего дела. Вопросов никаких не возникало, поэтому мы оговорили время, дни. Девочки пришли, посмотрели зал, подходит, не подходит. Им все понравилось, и мы решили, что да, нужно сотрудничать. Цяпер займацца фітнесам стала яшчэ больш даступна, а дзякуючы трэніроўкам, кажуць спартсменкі, няма калі хварэць і сумаваць. Так усе разам робяць добрыя справы.